Ситуация на межы Беларуси и Польши пагаршаецца. Поляки не реагуюць на правокации, імкнуцца любой цаною пазбегнуць канфлікту. Памежнай ахове ўсё цяжэй стрымліваць плынь мігрантаў. Людская хваля не зменшаецца, не гледзячы на пагаршэнне надвор'я. Варшава павялічвае колькасць войскаў на памежжы з 7 до 10 тысячаў. На якія крокі можа пайсці Лукашенко з Путіным за спінаю? Пра гэта я паразмаўляю з вядомым польскім палітычным аналітыкам Марыкам Будзішам, аўтарам кнігаў «Усё есть вайна. Расейская стратэгічная культура» і «Ілюзія вольнай Беларусі. Як у змаганні за дэмакратыю можна страціць айчыну». Дзень добры, пане Марку. Добрый день. Dzień dobry. На пачатак такое пытанне. Што, на вашу думку, адбываецца на мяжы Беларусі і Польшчы і наколькі гэта небяспечна? Wydaje mi się, że mówiąc oczywiście... Калі крыху спрасціць, то мы маем дачыненне са спробаю выклікаць гуманітарны крызіс неакрэсленага яшчэ маштабу. ...przy skali, co w moim odczuciu jest elementem... Гэта можа быць элементам тэсту сцэнару расійскіх дзеянняў, які ў істоце мае весці да інтэрвенцыі квазівайсковага характару пад прыкрыццём гуманітарнай інтэрвенцыі. Interwencji o charakterze quasi-wojskowym. Гуманітарны крызіс міграцыйны даволі відавочны, бо мы ведаем, у якіх умовах знаходзяцца тыя людзі, якія прабуюць перакрочыць зялёную мяжу, можа прывесці Расею да праверкі, ці ёсць магчымасць пашырэння гэтага канфлікту да фактычна квазі-збройнай інтэрвенцыі. Але пад прыкрыццём, так як у Крыме з'явіліся зялёныя чалавечкі, так на памежжы могуць з'явіцца сілы, якія ствараюць выгляд гуманітарнай місіі, напрыклад, пад сцягам ААН. Пане Марку, пан jednoznacznie mówi o rosyjskim scenariuszu. Вы адназначна гаворыце пра расійскі сцэнар. У той жа час большасць экспертаў кажа, што гэта Лукашенко выклікаў гэты міграцыйны крызіс. Чаму вы гаворыце пра Расею? У чым роля Пуціна і Крамля ў гэтай сітуацыі? Wydaje mi się, że tu powinniśmy oddzielić dwie sprawy. Мы тут павінныя падзяліць дзве справы. Па-першае, непасрэдны выканаўца. Тут няма сумневаў, што Лукашенко, які кіруецца партыкулярнымі інтарэсамі, можна пералічыць ягоныя мэты. Это ён зарганізаваў гэты крызіс па аналогіі з вядомай аперацыяй «Шлюз». Яе праводзілі ў 2011-2012 годах. Што тычыцца выканаўцы, гэта ясная справа. Аднак навуку з таго, што адбываецца, выкарыстоўвае таксама Расея. Гаворка ідзе аб праверцы сістэмы імунітэту польскай дзяржавы. Правяраюць, як рэагуе міжнародная супольнасць, у асноўным еўразвяз, на памежны крызіс. Sprawdzenie tego, jak reaguje społeczność międzynarodowa, głównie Unii Europejskiej, na kryzys graniczny. Таксама правяраюць рэакцыю польскай грамадскай думкі. Гэта важная інфармацыя не таму, што Расея хацела б праз тыдзень ці два пачаць вайсковую аперацыю. Пра гэта рана казаць, але гэты рэсурс аператыўных ведаў, які збіраюць, каб ведаць, як дзейнічаць, калі прымуць рашэнне дзейнічаць. Гэта навука для расійскіх узброеных сілаў і спецслужбаў пра слабыя месцы ключавой дзяржавы ўсходняга флангу НАТО, якой з'яўляецца Польшча. Co można w tej sytuacji zadziałać? Czy płot, który Polska buduje, a także Litwa... Як можна дзейнічаць, ці плот, які будуюць Польша, Літва і Латвія, і павелічэнні прысутнасці ўзброеных сілаў, акрамя сілаў памежнай аховы, на памежжы, вырашаць праблему, якія ёсць яшчэ спосабы? Znaczy, wydaje mi się, że płot nie rozwiąże problemu. Znaczy jest... Мне здаецца, што плот не вырашыць праблему. Гэта хуткая, даволі дарагая формула рэакцыі на сітуацыю. Але ў перспектыве толькі такімі метадамі немагчыма затрымаць гэтую хвалю. Тут патрэбная супольная пазіцыя дзяржаваў еўразвязу. Па-першае, у дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. А пазіцыя цяпер не супольная. Гэта пацвярджае ўсё больш сігналаў у асноўным з заходняй часткі Еўропы. Такія дзяржавы, як Ірландыя ці Бельгія, зацікаўленыя ў змяншэнні санкцыйнага ціску на Беларусь. Мы бачым ініцыятыву канцлера Аўстрыі Шэлленберга, які арганізоўвае нейкую аб'яднаўчую канферэнцыю 22 лістапада, у якой маюць удзельнічаць прадстаўнікі беларускай апазіцыі. Austrii Schellenberga, który organizuje jakąś konferencję pojednawczą 25 listopada, gdzie mają uczestniczyć przedstawiciele
białoruskiej opozycji. Таксама гаворыцца пра высланнікаў Лукашэнкі і Крамля. Гэта сведчыць пра тое, што частка заходніх дзяржаваў пачынае шукаць палітычных рашэнняў. Лукашенко не саступае, не мяняе сваіх чаканняў, што сведчыць аб тым, што ягоны прэсінг аказаўся эфектыўным. Прынамсі схіляе заходнія дзяржавы да пачатку размоваў. Гэта ўсё небяспечныя сігналы, бо паказваюць, што адзінства Захаду не моцнае. Ёсць шчыліны. Можна розніцы пазіцыяў выкарыстоўваць. Я не з'яўляюся аптымістам, што тычыцца развіцця сітуацыі. Jestem optymistą, jeśli chodzi o rozwój sytuacji. Panie Marku, o tych rozmowach, o których pan wspomniał, ja jeszcze pana pozwolę sobie zapytać, ale teraz chciałem zapytać, jeszcze jakby wrócić trochę do sytuacji na granicy, bo oczywiste jest to, że sytuacja się... Дазвольце да перамоваў, пра якія вы ўзгадалі, вярнуцца крыху пазней. Цяпер я хацеў бы вярнуцца да сітуацыі на мяжы. Відавочна, што сітуацыя абвастраецца. Мігранты атакуюць палкамі, кідаюць камяні. Некалькі дзён назад адбыўся дзіўны інцыдэнт. Некалькі ўзброеных асобаў зайшло на польскую тэрыторыю на адлегласць 200 метраў, дзе праходзіць мяжа канфлікту, мяжа вайны. Некаторыя каментатары ў Польшы ўжо кажуць, што Польша дэ-факта ў стане вайны з Беларусю, а прынамсі трэба пра гэта казаць. З іншага боку кажуць, што не трэба эксплуатаваць слова «вайна», бо калі яна прыйдзе, мы не будзем да яе падрыхтаваныя. На вашу думку, як можна характарызаваць працяглае, павольнае абвастрэнне сітуацыі на мяжы? Ciągłe, powolne takie zaostrzenie się sytuacji na granicy. Wydaje mi się, że tu też tkwimy w pewnym Мы маем дачыненне з памылкай. У заходняй культуры ёсць даволі выразная мяжа паміж станам вайны і мірам. Пераход ад міру да вайны з'яўляецца фундаментальнай падзеяй, і гэтая мяжа вельмі выразна праведзеная. У расейскай жа стратэгічнай думцы гэтая мяжа вельмі зацёртая. Ta granica jest bardzo zatarta. W gruncie rzeczy mówimy o pewnej drabinie eskalacyjnej od presji o charakterze politycznym. Гаворка ідзе пра эскалацыйную лесвіцу ад прэсінгу палітычнага, медыйнага, прапагандысцкага, паволі даходзім да кінетычнага канфлікту, калі вайскоўцы пачынаюць да сябе страляць. Тут няма такой мяжы, пераход плаўны. У расійскім разуменні мы ўжо ў фазе вайны, толькі яшчэ ніжэй парогу кінетычнага канфлікту, то бок ніжэй маштабнага выкарыстання узброеных сілаў. Навошта гэта робіцца? Такога тыпу эскалацыі прэсінгу арганізоўваюць, каб дасягнуць палітычныя мэты. Гэта не мастацтва дзеля мастацтва. Такім чынам хочуць прымусіць да палітычных саступак дзяржаву, якая з'яўляецца мэтай атакі. Чым хутчэй дасягнуць мэту на нізкім узроўні эскалацыі без выкарыстання вайсковай сілы, тым лепей, з пункту гледжання дзяржавы, якая выкарыстоўвае гэты інструмент. Лукашенко пачаў прымяняць інструмент міграцыйнага прэсінгу, каб, па-першае, і ён пра гэта казаў, атрымаць легітымацыю для сваёй улады з боку дзяржаваў Захаду. Па-другое, каб скасавалі санкцыі. Ён будзе гэты прэсінг павялічваць, пакуль не дасягне мэтаў, якія перад сабой паставіў, ці нешта блізкае да гэтых мэтаў. Гэта інструмент атрымання палітычнага эфекту. Гэта можна затрымаць двума спосабамі. Па-першае, пагадзіцца на патрабаванне агрэсара, па-другое, захапіць кантроль над тым, што называецца эскалацыйнай лесвіцай. Гэта значыць, трэба ударыць праціўніка ў тое месца, якое павялічыць кошты, стасунак выдаткаў і эфектаў. Ён павінен зразумець, што яму невыгадна ісці тым шляхам, якім ён ішоў дагэтуль. Пакуль ініцыятыва будзе знаходзіцца на баку павелічэння эскалацыйнага прэсінгу у руках Лукашэнкі, дзяржавы, якія сталі аб'ектам прэсінгу, будуць не паспяваць. Будуць ахвярамі, якія рэагуюць на гэтыя дзеянні постфактум. Я не адчуваю, што гэты працэс затрымаецца. Тут мы маем яшчэ вельмі вялікі спектр справаў, звязаных з дачыненнямі паміж Менскам і Масквою. Там таксама няма кахання. Там ідзе гульня, спробы павялічыць сферу самастойнасці. Лукашенко таксама грае з некаторымі асяроддзямі ў расійскай уладзе, якая неаднародная. Гэта шматгранная палітычная гульня, дзе міграцыйны крызіс з'яўляецца адным з інструментаў. Гэта таксама трэба разумець. Лукашенко выклікаў гэты крызіс не толькі дзеля таго, каб старыць праблемы Польшы да яе развязу, але каб
пашырыць сваю сферу ўлады і свабоду палітычнага манеўру. Гэта адзін з элементаў цэлай сітуацыі. Swojego władztwa i swobodę politycznego manewru, więc w tym sensie to jest jeden z elementów całej sytuacji. Пане Марку, Тэарэтычна, у што можна ўдарыць? І ці наогул варта біць у Лукашэнку? Ці можна трэба ўдараць у Маскву ў гэтай сітуацыі? Znaczy, po pierwsze, wydaje się, że nie ma w Europie czy w Unii Europejskiej nastrojów, żeby zaostrzać relacje z Moskwą. Па-першае, мне здаецца, што ў еўразвязе няма настрояў, каб пагаршаць дачыненні з Масквою. Хутчэй, цалкам наадварот. Лідары дзяржаваў заходняй Еўропы назіраюць за кантактамі з США і Расіяй. Сёння, напрыклад, адбываецца візіт кіраўніка ЦРУ ў Маскву. Яны лічаць, што ім трэба пачаць размаўляць з Расіяй таксама, каб знайсці нейкі модус вівендзі, ці нават нейкую згоду, каб стабілізаваць сітуацыю. Праблема Беларусі ўспрымаецца як элемент размовы. Гаворка нават ідзе аб прымяненні ў дачыненні да Беларусі такога развязання, якое неяк пачало дзейнічаць у выпадку Венесуэлы. Трэба нагадаць, была ініцыятыва дыпламатыі Нарвегіі ці Даніі, калі я не памыляюся, яе падтрымала Масква, каб пачалі размовы аб нармалізацыі сітуацыі ў Венесуэле, але размовы, якія ідуць, не прадугледжваюць сыходу прэзідэнта Мадура. Аналагічную мадэль заходняя Еўропа можа прапанаваць у справе Беларусі. Канферэнцыя ў Вене можа пайсці ў гэты бок, а прынамсі намеры могуць быць падобнымі. Я б не спадзяваўся большага ціску на Расію, а нават на Беларусь. Апошнім часам чуваць галасы Ірландыі ці Бельгіі, якія намагаюцца аслабіць інструменты прэсінгу ў рамках гэтак званага 4-го пакету санкцыяў, які пачне дзейнічаць на пачатку снежня. Мы бачым адкрытыя дзеянні бельгійскай дыпламатыі ў гэтай справе. Я хутчэй тут чакаю жадання дамовіцца, што азначае, баюся, саступкі ў дачыненні да пазіцыі Лукашэнкі. Нас час ще конче, але обіцяв він задам ще то питання дотичонце розмов в Відню. Час скончваецца, але я абяцаў яшчэ задаць гэтае пытанне пра перамовы ў Вене, якія плануюць на канец лістапада. А хто можа размаўляць? Я магу уявіць размовы Меркель з Пуціным на гэтую тэму. Тэарэтычна Макрона з Пуціным, але ў цяперашняй сітуацыі, калі няма Меркель, то хто можа размаўляць і з кім? З Лукашэнкам трэба размаўляць ці з прадстаўнікамі Пуціна, каб гэтая размова прынесла эфект? Кремля. Żeby ta rozmowa miała sens, żeby przyniosła skutek. Zarówno Merkel, jak i Macron niedawno rozmawiali z Putinem. Як Меркель, так і Макрон нядаўна размаўлялі з Пуціным. Нельга выключыць, што Беларусь не была адной з тэмаў. Вікторыя Нуланд, намесніца дзяржаўнага сакратара США, якая была нядаўна ў Маскве, размаўляла з Дмітрыем Козакам. Можна дапусціць, што беларускую тэму неяк закранулі, хаця мы не ведаем дэталяў. Што тычыцца размоваў у Вене, на што варта звярнуць увагу. Па-першае, на ранг арганізатара. Гэта ініцыятыва прэм'ера Аўстрыі. Гэта не спатканне экспертаў у аналітычным цэнтры. Гэта афіцыйнае спатканне. Spotkanie środowisk eksperckich organizowane przez jakiś think tank to jest oficjalne spotkanie. Po drugie, trzeba pamiętać, że Austria była zawsze takim, nazwijmy to, pośrednikiem w relacjach między Zachodem a... Па-другое, Аўстрыя заўсёды была пасярэднікам у дачыненнях паміж Захадам і Лукашэнкам. Гэта вынікае з палітычнай лініі Вены ды эканамічных інтарэсаў аўстрыйскіх фірмаў у Беларусі. Калі я не памыляюся, Аўстрыя найбольшы заходні інвестар у Беларусі. З другога боку, з боку рэжыму, мы бачым далікатныя сігналы. Я маю на ўвазе размовы міністра Макея у кулуарах пленарнай сесіі ААН з міністрамі замежных справаў Фінляндыі ды Венгрыі, чарговых дзяржаваў, якія займаюць лабільную пазіцыю. Адкрыта таксама кажуць пра запрашэнне прадстаўнікоў Масквы. Мне здаецца, што гэта не будуць размовы на высокім узроўні. Тут важнейшы сам факт пачатку дыялогу ў такім трохкутніку. Пытанне, ці Масква будзе зацікаўленая, бо цяпер Масква вядзе сваю гульню ў Беларусі. Сёння падпісанне інтэграцыйных дамоваў і супольнай вайсковай дактрыны. Масква атрымлівае ўсё, што хацела, выкарыстоўваючы розныя інструменты прэсінгу
рэйтынгу на Лукашэнку. Але агулам могуць пачацца нейкія размовы. Umów integracyjnych i wspólnej doktryny wojskowej przecież. W związku z tym Rosja jakby uzyskuje wszystko, co sobie zaplanowała, używając różnych narzędzi presji na Łukaszenkę, ale być może generalnie dojść do początku jakichś rozmów. Ważne jeszcze jest co innego, a mianowicie, tak jak powiedziałem... Тут нешта іншае важна. Размовы пачынаюцца 22 лістапада, перад уваходам у жыццё 4-го пакету санкцыяў. То, магчыма, Еўразвяз прызнае як пачатак нейкага дыялогу, калі там з'явяцца прадстаўнікі рэжыму, а таму няма сэнсу ўзмацняць санкцыяў. 4-й пакет санкцыяў, якія прынялі ў чэрвені, пачне дзейнічаць у снежні. Перспектыва санкцыяў павінна даць час Лукашэнку, каб змяніць палітычны курс. Гэтыя змены няма, але мы можам убачыць спробы Захаду знайсці апраўданне, каб заявіць, што такая змена ёсць. Гэта надае вагу размовам у Вене. Трэба вельмі уважліва назіраць за тым, што будзе адбывацца. Я лічу, што фронт дзяржаваў Захаду разбураецца. Лукашенко выйграе памежны канфлікт. Немцы вельмі сур'ёзна занепакоеныя тым, што ўжо 7 тысячаў нелегальных мігрантаў з гэтага накірунку ужо ў іх з'явілася. Яны будуць шукаць нейкую формулу, якая нагадвае вырашэнне падобнай праблемы з Турцыяй. З пункту гледжання Лукашэнкі гэты варыянт прымальны. Ён прадставіць гэта як свой поспех перад канстытуцыйным рэферэндумам. Мы не ведаем, ці ён адбудзецца пад канец лютага, як раней анансавалі. Гэта можа адбывацца крыху раней. Учора Лукашэнку паказалі новы праект канстытуцыі. Палітычныя падзеі загушчаюцца. Я лічу, што еўрапейскі звяз рыхтуецца да сцэнару змякчэння сваёй пазіцыі ў стасунку да беларускага рэжыму, маючы перад сабой перспектыву эскалацыі міграцыйнага крызісу. Eskalacji kryzysu migracyjnego. Tak, panie Marku, dziękuję bardzo za obszerną analizę. Вялікі дзякую за ваш разгорнуты аналіз. Мне таксама здаецца, што залагоджванне крызісу можа супасці па часе з рэферэндумам і логіка падзеяў да гэтага вядзе. Gika na to wskazuje. Panie Marku, dziękuję bardzo za komentarz. Dziękuję bardzo.